Вітаю! Вы глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Батальён «Волат» усё гэтак жа знаходзіцца на самым гарачым напрамку фронту, дзе стрымлівае пастаянныя атакі ворага. На мінулым тыдні вельмі інтэнсіўна і эфектыўна адпрацавала СПГ і мінамёты батальёна. Некалькі ваяроў паранены, але іх жыццю нічога не пагражае. На мінулым тыдні ваяры батальёна «Літвін» праводзілі штурмавыя аперацыі сумесна з падраздзяленнямі ЗСУ. У дадзены момант частка батальёна знаходзіцца на ратацыі, іншая частка рыхтуецца да выканання новай баявой задачы. Палкавы БПЛА імя Мікіты Круцова працавала на двух напрамках – Сватаўскім і Бахмуцкім. Падраздзяленне паспяхова ажыццяўляла карэкціроўку агню і выведку пазіцый ворага. На мінулым тыдні рэкруты вучэбнай роты палка Каліноўскага паспяхова прайшлі псіхафізічны тэст, а таксама трэніроўкі з гранатамі. Падрыхтоўку, якую мы забяспечваем нашым рэкрутам, праводзяць толькі спецыяльным падраздзяленнем ЗСУ. Вучэбная рота рыхтуецца ад размеркавання па баявым падраздзяленням палка. 22 студзеня жыхары ўкраіны адзначылі Дзень саборнасці. Гэта дзяржаўнае свята прымеркавана да аб'яднання Украінскай Народнай Рэспублікі і Заходнеукраінскай Народнай Рэспублікі ў адзіную непадзельную дзяржаву. Полк Каліноўскага віншуе ўкраінцаў з гэтым святам і робіць усё магчымае, каб і далей Украіна заставалася непадзельнай, адваявала ўсе акупаваныя тэрыторыі і была незалежнай. Пра ўсе важныя падзеі ў жыцці палка, якія мы асвятляем у прэс-рэлізе, вы можете больш падрабязна даведацца з публікацый у нашых сацыяльных сетках і на афіцыйным сайце палка. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю можна знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!